Пра што хлусяць у серыяле «Дыпламатка». Вельмі шмат пра што. Вельмі шмат пра што. Ці ўжываюць дыпламаты алкаголь? Ніяк не рэгламентавана. Ці ведаюць лаянку? Такія сітуацыі мне не падаюцца непрымальнымі. А таксама ці перашкаджае дыпламатыя ў жыцці? І выказаўся як дыпламат. Я не ведаю, гэта камплімент ці гэта крытыка. Адказвае кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, удзельнік кааліцыі за вызваленне палітвязняў, дыпламат Валер Кавалеўскі. Чаму кажуць, што перамовы любяць цішыню? Спасибо, ты молодец. У розных бакоў у перамовах ёсць розныя інтарэсы. Часам гэта інтарэсы вельмі адчувальныя. Яны хочуць абараніць такім чынам. Гэта могуць быць і палітычныя інтарэсы. Напрыклад, аднаму з бакоў вельмі палітычна невыгадна размаўляць з іншым бокам. І ў гэтым сэнсе беларуская сітуацыя даволі паказальная, бо Лукашенко з'яўляецца непрызнаным прэзідэнтам ва ўсім свеце. І на тым этапе, калі толькі пачыналіся перамовы, было важна, скажем так, не зачапіць вось гэтую тэму прызнання, непрызнання, легітымнасці, нелегітымнасці. І дзеля таго, каб увогуле высветліць, ці ёсць нейкая перспектыва ў гэтых перамоваў, ці ёсць перспектыва ў дасягненні дамоўленасцяў па вызваленні палітвязняў, трэба было праводзіць першыя раунды такіх перамоваў у закрытым фармаце, каб пра гэта нічого не ведалася. І трэба адзначыць, што да сённяшняга дня таксама мы бачым, што перамовы насамрэч вядуцца ў закрытым рэжыме ўвесь час. Так, бакі могуць сустракацца, выслухоўваць розных актараў, розныя ініцыятывы, у прыватнасці Злучаныя Штаты заўсёды сустракаюцца з беларускімі дэлегацыямі, якія знаходзяцца ў Вашынгтоне, выслухоўваюць іх парады, іх перспектыву. Але тым не менш самыя перамовы адбываюцца заўсёды ў закрытым рэжыме. Як на этапе падрыхтоўкі да візітаў, так і падчас таго, калі амерыканская дэлегацыя прыбывае ў Мінск, сустракаецца з Лукашэнкам. Мы бачым нейкую частку яе публічную, вельмі кароткую, але значна большая частка яе застаецца закрытай. Ці часта дыпламаты лаюцца? Бывае самае рознае. Я такого абсолютно не выключаю. І больш за тое, я не лічу, што гэта штосьці абсолютно ненармальнае ці недапушчальнае. Часам людзям трэба паказаць сваю фрустрацыю, трэба пазбавіцца ад гэта эмацыйна-псіхалагічнага грузу дзеля того, каб рухацца далей. Таму такія сітуацыі мне не падаюцца непрымальнымі. Калі гэта ідзе на карысць самому працэсу, калі дазваляе дасягнуць дамоўленасцяў, то я лічу, што з гэтым можна змірыцца. Ці праўда, што ўсе дыпламаты хлусяць? Не, конечно, это не так. І болей за тое, людзі, якія сустракаюцца на такіх перамовах, яны вельмі дасведчаныя, яны разумеюць, што адбываюцца, яны могуць прачытаць хлусню. І калі ты хочаш все ж таки дасягнуць дамоўленасцяў, то усталяванне даверу на перамовах гэта з'яўляецца абсолютна непазбежнай умовай для таго, каб яны былі паспяховыя. Таму нейкія бываюць элементы, скажем так, блефу, нацяжкі, маніпуляцыі, скажэнняў, так, але вось каб проста сядзець і хлусіць, такого не атрымаецца, таму што гэтая хлусня можа вельмі хутка выкрыцца ці сёння, ці паслязаўтра, але гэта можа кінуць цень на адносіны ўвогуле, не толькі на менавіта гэты перамоўны працэс. Як вы распазнаеце хлусню? Я не могу сказать, что я специалист менавіта па чытанні таких сігналаў. Тут, я думаю, для людзей, якія не валодаюць такімі спецыяльнымі навыкамі, заўсёды найлепшы выхад гэта добрая падрыхтоўка. Веданне фактуры, разуменне кантэксту, разуменне галоўных гульцоў, якія удзельнічаюць у гэтым працэсе, то бок ці схільныя людзі прымаць тыя ці іншыя рашэнні, ці схільныя яны да радыкальных, рэзкіх, ці наадварот больш кансерватыўных, асцярожных падыходаў у вырашэнні пытанняў. І калі на перамовах ці на нейкіх кантактах можна пачуць інфармацыю, што гэты чалавек рашучы, а мы ведаем яго як нерашуча, значыць, дзесьці тут нестыкоўка. І гэта ўжо можа выкінуць такі чырвоны сцяжок, прыцягваючы увагу да такого канкрэтнага моманту. Ці ўжываюць падчас перамоваў алкаголь? Ніяк не рэгламентавана. Бакі могуць гэта рабіць, асабліва калі гэта працяглыя перамовы, калі яны ўключаюць у сябе, напрыклад, абед ці вячэру, ці больш такі нефармальны фармат абмеркавання.
Я ведаю нават пра такія гісторыі, што перамоўшчыкі такія даволі высокага ўзроўню Брытаніі, калі яны вялі перамовы з ірландцамі, то яны нават падсялялі да сябе ірландцаў для таго, каб адзін аднаго зразумець, адчуць лепш, каб усталяваць гэты базавы давер нават у такіх побытавых пытаннях, што мы адзін аднаго бачым і што мы не монстры, і што мы можам насамрэч суіснаваць у адным месцы. Таму абсолютна не выключаюцца такія фарматы, болей за тое, як бы ў гэта ёсць свае плюсы і мінусы, ці, скажам так, ёсць пэўныя рызыкі, бо людзі, калі пачынаюць ужываць алкаголь, канешне ж, яны могуць, языкі развязваюцца, людзі могуць казаць лішняе, але это ўжо пытанне да самых перамоўшчыкаў, як яны ведаюць свае межы дапушчальнага, тым, што тычыцца алкаголя. Што адбываецца на афтэпаці? Я думаю, это все ж таки будзе залежаць ад таго, хто вядзе гэтыя перамовы, хто гэтыя бакі на перамовах. Калі гэта, умоўна кажучы, брытанцы сустракаюцца з французамі ці з немцамі, то бок якія натуральныя на сённяшні дзень саюзнікі, то так, канешне, будзе гэтая афтэпаці, будзе святкаванне гэта. Але калі гэта будуць сустракацца рускія з украінцамі, канешне, яны дасягнуць дамоўленасцяў, ці, скажам так, скончыць працоўны дзень і разыдуцца, можа нават не развітваючыся. А калі гаворка пра беларуска-амерыканскія перамовы? На сённяшні дзень пакуль рана казаць пра дасягненне такіх значных дамоўленасцяў, якія вымагалі б менавіта сумеснага святкавання таго, што вось мы папрацавалі добра, паглядзіце, мы тут зрабілі ўсё дзеля таго, каб дасягнуць такіх значных вынікаў. На сённяшні дзень гэта такі паэтапны працэс, які можа падысці да вялікай здзелкі, які будзе ўлічваць значныя інтарэсы не толькі Беларусі, але і Злучаных Штатаў. На сённяшні дзень усё сфокусавана менавіта на вызваленні палітвязняў, і усе дамоўленасці, якія мы бачым прынамсі ў публічнай прасторы, яны менавіта вакол гэтага выбудаваныя. То бок вызваляюцца людзі, здымаюцца санкцыі пэўныя. Але калі будзе дамоўленасць пра вялікую здзелку, калі яна ўвогуле будзе, там могуць быць, напрыклад, нейкія эканамічныя, фінансавыя інтарэсы. Там, допустим, будзе адкрывацца наноў амерыканская амбасада ў Беларусі, ці Злучаныя Штаты прымуць рашэнне аб інвеставанні значным у Беларусь. То там уже такі фармат можа за сабой пацягнуць і нейкія святкаванні, але зноў жа тут адзначым, што найхутчэй гэта будзе адбывацца далёка ад вачэй грамадскасці. Людзі пра гэта проста не даведаюцца, якое там прыманне прайшло, як гэта ўсё святкавалася. Калі бакі сустракаюцца ў рэстаране, хто плаціць? Той, хто запрашае, звычайна, это такое даволі звычайнае правіла, але разам з тым тут трэба разумець, што калі пачынаюцца перамовы, у кожнага з бакоў ёсць свая дэлегацыя. Ёсць дарадцы, ёсць памочнікі, ёсць людзі, якія занатоўваюць тое, што адбываецца, і гэта заўсёды стварае трохі іншы клімат, таму што ты размаўляеш, главы дэлегацыі размаўляюць адзін з адным, усе астатнія слухаюць, назіраюць, падказваюць, калі трэба удзельнічаюць у размове з дазволу главы сваёй дэлегацыі. Але разам з тым все адно мы разумеем, што адзін чалавек размаўляе з другім чалавекам, але побач сядзіць вельмі шмат вачэй і вушэй, якія чуюць гэта, якія гэта там па-свойму могуць ацэньваць, інтэрпрэтаваць. Таму часам, напрыклад, главы дэлегацыі ці другія, трэція нумары ў дэлегацыях могуць адысці дзесьці і прыватна паразмаўляць, без лішніх вушэй, без лішніх вачэй, падзяліцца нейкім важным інсайдам, якім немагчыма падзяліцца ў адкрытым фармаце. І калі ўжо там казаць пра тое, каб прапусціць нейкі там дрынк разам, то гэта, я не думаю, што надта прынцыповае пытанне, таму што гэта сапраўды даволі таксама працоўны фармат дзеля таго, каб весці дзелавыя нейкія размовы. Няма страху, што перакладчыкі прагаварацца? Ёсць адпаведныя умовы для перакладчыкаў, все ж такі яны не маюць права на тое, каб распаўсюджваць гэтую інфармацыю, гэта этыка перакладчыкаў. Я сам не з'яўляюся прафесійным перакладчыкам і ніколі ім не быў, і не магу дакладна сказаць, якія там існуюць правілы, але калі увогуле казаць, то так, канешне, яны знаходзяцца пад такой умоўнай падпіскай аб неразгалошванні такой інфармацыі, і это даволі строгія правілы, і правілы не толькі прававыя, але і этычныя. Як вы абіраеце, што апрануць на важныя перамовы?
Прывітанне, шаноўныя беларусы. Мяне завуць Валер Кавалеўскі. Звяртаюся да вас са справаздачы са Страсбургу. Мне заўсёды дзелавы стыль у паездках, то бок ўсё ж такі у нас значная частка сустрэч адбываецца з афіцыйнымі установамі, з прадстаўнікамі афіцыйных устаноў, таму важна вытрымліваць гэты пратакол, ну то бок гэта нармальны касцюм, звычайны там кашуля і гальштук, гэта абавязкова. Вельмі рэдка, што гэта могуць быць нейкія нефармальныя фарматы, дзе мы сустракаемся там ужо больш расслабленай такой абстаноўцы, можна там апрануць умоўна джинсы, майку. Добры дзень, беларусы, прывітанне з Кіева. Звычайна гэта такі даволі строгі дзелавы стыль. Пра што схлусілі ў серыяле «Дыпламатка»? Вельмі шмат пра што. Мне здаецца, што тое, што ў мяне выклікае такое трошкі раздражненне нават, гэта тое, што это жыццё такое поўнае рызыкаў, нейкай экшн, такі экшн-пэкт, як кажа, то просто там амбасадар жыве нібыта ў баевіку некім. Не, насамрэч, амбасадарскае жыццё ці дыпламатычнае жыццё ўвогуле, яно такое даволі руціннае можа быць. Так, можа быць вельмі шмат публічных выхадаў, ці да прэсы, ці ўдзел у нейкіх мерапрыемствах, больш як пратакольная функцыя, нават не як штосьці змястоўнае. Это все руцінна, это все складана. Вельмі важна тое, што амбасадары, нават амбасадары ў такіх значных краінах, як, напрыклад, Великабрытанія ці Францыя, ці там у Злучаных Штатах, у іх ёсць пэўныя абмежаванні па тых рашэннях, якія яны могуць прыняць. Яны павінны кансультавацца са сваім цэнтрам, яны павінны атрымліваць інструкцыі, яны павінны быць упэўненыя ў тым, што яны не робяць лішняга, не робяць штосьці насуперак палітычным інтарэсам ці нацыянальным інтарэсам сваёй краіны. Таксама вельмі цяжка сабе ўявіць, каб дыпламаты, і тым больш, калі гэта вядзецца пра амбасадарак, каб яны ўступалі ў нейкія адносіны на старане, так умоўна кажучы. І таму што гэта заўсёды ўразлівасць. Гэта заўсёды тое месца, дзе амбасадар ці дыпламатка могуць стаць аб'ектам некага пераследу, шантажу ці дзеянняў спецыяльных служб іншых краін. То бок гэта тое месца, дзе можна сябе скампраметаваць і стаць аб'ектам шантажу. Абсолютна выключная гісторыя. У дыпламатцы, так як гэта апісвалася, што там былі нейкія раманы на старане, гэта такое, канешне, можа быць, але гэта выключэнне і даволі сур'ёзнае парушэнне правілаў бяспекі там ці этыкі ўнутранай. Тое, што там разведка заўсёды побач ходзіць з амбасадарам, гэта таксама, мне здаецца, даволі моцнае перабольшванне таго, што ўсё ж такі выведка, там спецслужбы, яны вядуць сваю справу, вядуць сваю працу, і это правільна. Але яны не могуць прымаць удзел у прыняцці ўсіх рашэнняў. Гэта ўсё ж такі дыпламаты прафесійныя, яны стараюцца аддзяляць сябе ад спецслужбаў, таму што гэта таксама іх кампраментуе. Бо дыпламатычная дзейнасць і дзейнасць спецслужб – это вельмі розныя роды дзейнасці, і часам яны абсолютна несумяшчальныя, яны могуць перашкаджаць дыпламатам рабіць сваю справу. Калі на іх будуць глядзець як на прадстаўнікоў ЦРУ, фактычна можна казаць, што у гэтым людзям трэба мяняць месца працы, што яны ў гэтай краіне працаваць больш не змогуць, бо ім не будзе даверу. Ці праўда, што вялікія краіны вядуць сябе нахабна? Найперш тут будзе залежыць ад перамоўшчыка, то бок ад асобы перамоўшчыка, то чалавека, яго ёсць свой стыль, і ёсць больш жорсткія перамоўшчыкі, заўсёды ёсць меней. Але, канешне, памер краіны, яе магчымасці, яе рычагі уплыву і ціску, яны могуць таксама адыгрываць гэтую ролю. Я б гэта абсолютна не выключаў. Калі сустракаецца Люксембург, умоўна кажучы, і там Злучаныя Штаты, канешне, адчуваецца гэтая розніца. Хаця мы прыходзім на перамовы з тым разуменнем, што мы роўныя бакі на гэтых перамовах, але рэальнасць можа быць іншая. Самы напружаны момант з перамоваў па вашым досведзе? Не ўзгадаю нічого такого канкрэтнага, бадай, што адзінае, што можа быць такая была цікавая сітуацыя, гэта быў снежань 21 года, была першая сустрэча з прэзідэнтам Еўрапейскай камісіі Урсулай фон дэр Ляйен, тады яшчэ быў у складзе каманды Святланы Ціхановскай.
І тады абмяркоўвалася пытанне, якім будзе пакет фінансавай дапамогі для Беларусі. І мы вялі гэтыя перамовы некалькі месяцаў, быў шэраг, цэлая серыя сустрэч. І папярэднія гэтыя пакеты яшчэ да 2020 года яны былі дзесьці на ўзроўні 37 мільёнаў еўра на год. І тут мы чуем, што Еўрапейская камісія пачынае там мільён за мільёнам забіраць гэтыя грошы, там спачатку 25, пасля 20. І яны спрабуюць нас пераконваць, што насамрэч гэта значна больш, чым было менавіта для грамадзянскай супольнасці, бо да 2020 года фактычна большасць гэтых сродкаў ішла да рэжыма. Ужо на гэтай сустрэчы прэзідэнтка Еўрапейскай камісіі Урсула фон дер Ляйен кажа: ну, мы прынялі рашэнне, што гэта будзе 15 мільёнаў для вас. І ў гэтым месцы просто там не знайшлі словаў ні Святлана, ні Франак, якія просто сказалі: ну што ж, тады будзе так. У гэты момант я ўключыўся ў гэтую размову, і я прапанаваў звярнуць увагу на тое, што насамрэч у нас ужо просто выпаленая земля, што усе гэтыя ініцыятывы і медыа і грамадзянская супольнасць вымушаная рэлацыравацца з Беларусі. Гэта ўжо было пасля разгрому грамадзянскай супольнасці незалежных медыа ў Беларусі. І звярнуў увагу на тое, што Злучаныя Штаты патроілі свой бюджэт дапамогі для Беларусі з 10 до 30 мільёнаў даляраў. І што было правільна, каб Еўрапейская камісія, Еўрапейскі звяз таксама шлі на тым самым узроўні, як мінімум. І ў гэты момант Урсула фон дер Ляйен сказала: так, мы можам гэта зрабіць, спыталася ў сваёй дарадцы. Ён сказаў: так, мы можам гэта зрабіць, тады мы гэта будзем рабіць. І ў гэты момант яна прыняла рашэнне пра тое, каб падвоіць пакет дапамогі для Беларусі з 15 до 30 мільёнаў на год. І мы бачым, што гэтае рашэнне насамрэч захоўвае сваю актуальнасць да сённяшняга дня. То бок тая самая размова, яна магла скласціся па-іншаму. Мы просто могли бы сказать: ну, 15 и 15, как бы расходимся. Але тым не менш, у той момант я палічыў неабходным все ж таки не адпусціць гэтую справу. У мяне былі дадатковыя аргументы на карысць іншага рашэння. Я з імі ўступіў у гэтую размову, і прэзідэнтка Еўракамісіі тады прыслухалася і прыняла правільнае рашэнне. Вы што, асабіста адбілі 15 мільёнаў еўра? На той год, так. Ну, фактычна не адбіў, а падвоіўся той самы бюджэт, які насамрэч ад года да года паўтараецца да гэтага часу. Якімі былі вашыя першыя парады для Святланы Ціханаўскай, калі яна рыхтавалася да першых сустрэч з еўрапейцамі? Самае галоўнае на кожнай сустрэчы гэта падрыхтоўка, гэта разуменне і свайго суразмоўцы, з кім мы маем справу, якія інтарэсы ёсць як краіны, як асобы, як пасады. Другое, это тое, што ёсць, мы прыходзім туды са сваім запытам, са сваімі тэзісамі, і мы размаўляем пра тое, як дамагчыся таго, каб нашы інтарэсы былі пачутыя і каб былі пэўныя наступныя крокі. Для мяне заўсёды было важна, каб гэта па кожным тэзісе была асобная аргументацыя, каб яна была глыбокай, каб гэта было не проста сказаць: мы выступаем за вызваленне палітвязняў. Мы падтрымліваем. Наступны пункт. Гэта не сур'ёзная размова. Яна ні да чаго не прывядзе. Трэба паглыбляцца, трэба думаць пра тое, што практычна можна зрабіць. І так па кожным пункце. Вельмі важна, каб пад кожным гэтым тэзісам было падмацаванне у выглядзе канкрэтных аргументаў на карысць нейкіх дзеянняў таго, што можна зрабіць далей. У астатнім, канешне, ёсць свая пэўная харэаграфія таго, як адбываецца сустрэча. Мы ўжо пра гэта казалі, што сустракаюцца насамрэч кіраўнікі дэлегацый. Усе астатнія сядзяць побач. Яны удзельнічаюць прысутнічаюць на гэтай сустрэчы і удзельнічаюць толькі тады, калі кіраўнік дэлегацыі ці кіраўніца дэлегацыі дае ім на гэта дазвол. Гэта таксама вельмі важныя моманты, каб не было разнабою, каб адзін аднаго не перабівалі, напрыклад, каб не атрымлівалася так, што там 5-7 нумар пачынае ўступаць у размову тады, калі яго няма ці яе няма этой санкцыі на тое, каб удзельнічаць у размове. Гэта ўсё заняло пэўны час. Святлана Ціханаўская ў той час вучылася вельмі хутка. В прынцыпе, это ўсё былі такія азы, але гэтыя азы важна для таго, каб на размову прыходзяць прафесіяналы, якія правялі да гэтага ўжо тысячы такіх сустрэч. Яны, канешне, чакаюць, што з гэтага боку будуць адпаведныя паводзіны,
адпаведнае стаўленне, адпаведны дрэс-код, адпаведныя паводзіны сярод удзельнікаў дэлегацыі. Ну, але гэтая праца была наладжана досыць хутка, я б сказаў. Як здымаць стрэс? Трэба думаць пра тое, што ты прыехаў сюды не за свае інтарэсы змагацца, а за інтарэсы іншых людзей, ці грамадства, ці цэлай краіны, і думаць пра тое, што твой выхад уласны з гэтых перамоваў, ці там нейкі выбух эмацыйны, нервовы выбух, ён дапаможа гэтаму вырашэнню пытання, ці ўсё спыніцца. Разам з тым, я не магу сказаць, што тактыка выхаду з перамовы, яна з'яўляецца неправільнай, яе трэба добра разлічыць. Але калі бакі дэманструюць, што да, мы прыехалі размаўляць па сур'ёзных праблемах, па сур'ёзных пытаннях, але мы заўсёды гатовыя сысці з гэтых перамоваў, таму што мы адчуваем сябе досыць упэўнена, і ў нас ёсць альтэрнатыўнае вырашэнне для гэтай канкрэтнай задачы, гэта насамрэч не кепскі выхад і не кепскае стаўленне, ў прынцыпе, да гэтых перамоваў. Кшталту, ці мы дамаўляемся, ці мы сыходзім. І наш сыход насамрэч не азначае паразы. Але бываюць розныя, конечно, сітуацыі, як тая самая вайна паміж Расіяй і Украінай, вельмі высокія стаўкі. Мы кажам тут пра жыцці людзей, пра нацыянальныя інтарэсы, пра выжыванне краіны. Таму штосьці, я думаю, там эмоцыі значна больш высокія, больш сур'ёзныя, напружаныя на такіх перамовах менавіта таму, што стаўкі вельмі высокія. Але ці здольныя там людзі выходзіць з гэтых перамоваў, ну, это такое пытанне ўжо вельмі сітуатыўнае. Але я б гэта таксама не выключаў. Бываюць такія сітуацыі, часам гэтыя сітуацыі, яны такія зрэжысіраваныя. Это не тое, каб гэты эмацыйны выбух, ці здалі нервы, гэта штосьці, што проста здарылася выпадкова. Часам гэта робіцца наўмысна. Трэба часам срываць перамовы таксама. Таблетка валер'янкі ляжыць у кішэні дыпламата? Можа, там будзе ляжаць і бутэлька з якім-нибудь віскі, хто ведае. Такое таксама нельга выключаць. Ну, але людзі па-рознаму рэагуюць на ўласны стрэс, здымаюць гэты стрэс, супакойваюцца, камусьці трэба размова, камусьці трэба падыхаць паветрам, ці што-небудзь выпіць вады проста. Зноў жа, залежыць ад вельмі шмат якіх фактараў, таго, з якім настроем людзі прыехалі, якія стаўкі. Там ім маглі сказаць, дапусцім, у Мінску дзе-небудзь, з пустымі рукамі не вяртайся, а інакш пойдзеш в турму, там, ці яшчэ што-небудзь будзе, ці ты будзеш зняты з пасады. Ну, і ў гэтай сітуацыі людзі ўжо вельмі абмежаваныя, калі ў іх няма падтрымкі дома, а ёсць толькі падштурхоўванне такое, як гэтыя заградатрады, якія страляюць табе ў спіну, і табе няма шансу вяртацца дадому з пустымі рукамі. Ну, все, тады гэты ціск, эмацыйны, псіхалагічны ціск на чалавека, ён значна большы, і гэта не самая лепшая сітуацыя. Прэзідэнты могуць дамовіцца пра перамовы, націснуўшы адну кнопку? Ну, па-першае, залежыць ад таго, якія адносіны паміж прэзідэнтамі. Калі гэта Вялікабрытанія і Злучаныя Штаты, то я думаю, што ёсць магчымасці наўпроставай сувязі хуткай, але тут абавязковым будзе зараз пытанне абароны інфармацыі, каб яго не падслухоўвалі, не перахопвалі гэтыя званкі. Таму я думаю, што это хутчэй выключэнне на сённяшні дзень, што так можна проста па тэлефону патэлефанаваць. Гэта будзе закрытая сакрэтная сувязь, абароненая ад такого ўзлома, калі можна так сказаць. Разам з тым я заўважаю, што ўсё больш і больш міністраў, прынамсі, ці нават больш высокапастаўленых прэм'ер-міністраў, нават прэзідэнтаў, часам карыстаюцца месенджерамі. Ну, асабліва, калі гэта не Злучаныя Штаты, дапусцім, там, ці які-небудзь буйныя краіны, у якіх вельмі сур'ёзныя разведслужбы працуюць побач, і яны абараняюць усё гэта. Бо часам гэтыя тэлефоны, месенджеры, яны таксама могуць быць наводкамі там для нейкіх удараў. Дапусцім, такое нават можа быць. Але я бачу, што ёсць такое распаўсюджанне вось гэтых нефармальных каналаў камунікацыі, замест таго, каб прапускаць інфармацыю праз имейлы, праз афіцыйныя адрасы, што таксама пакідае свой лічбавы след, і што не заўсёды пажадана. Можна на каратке вельмі хутка там удакладніць некае пытанне, не складаць дыпламатычную ноту, не складаць складаны ліст, там напісанне якого патрабуецца дзень ці два ці тры.
узгадніць яго з усімі там хто побач, а просто хуценька задаць пытанне ў сігнале, ну, допустим ці WhatsApp такое практыкуецца на сённяшні дзень все больш і больш, яно паскарае гэты працэс, паскарае абмен інфармацыі, прыняцце рашэнняў ці ўзгадненне нейкіх рашэнняў. Таму так, гэта новае слова у дыпламатыі таксама. Сацыяльныя сеткі ці месенджеры, яны даволі хутка і паспяхова пранікаюць у гэтае поле. Ці часта сябры абвінавачваюць вас у залішняй дыпламатычнасці? Часта такое бывае, сапраўды. То бок такая прафесійная дэфармацыя, яна адбываецца, яна адбылася ўжо вельмі даўно. З часам яна можа спадаць, ну, калі я мяняў нейкія прафесіі, але ну, па-ранейшаму мне робяць такую заўвагу, і я не заўсёды разумею, ці гэта добра ці кепска, так, ну, і выказаўся як дыпламат. Я не ведаю, гэта камплімент ці гэта крытыка, але я думаю, што все мы трошкі дыпламаты. Насамрэч, усе мы таксама стараемся падбіраць словы тады, калі трэба падбіраць гэтыя словы, калі мы адчуваем, што тут не варта закранаць чыйсьці пачуццяў, напрыклад, ці пазбегнуць нейкай вострай сітуацыі, улічыць нейкі такі адчувальны фактар. Таму я не лічу, што быць дыпламатам ці дыпламатычным гэта насамрэч нейкі хіб. Я думаю, што можа многім з нас гэта не пашкодзіла, хаця я за тое, каб людзі адкрыта размаўлялі адзін з адным, дзяліліся сваімі назіраннямі, крытыкай, ці наадварот добрым словам больш адкрыта.